9 мільёнаў 110 тысяч чалавек. Менавіта столькі беларусаў паводле афіцыйнай версіі жыве ў Беларуси. Паводле неафіцыйнай нас яшчэ менш, бо статыстыка Белстату улічвае тых, хто з'ехаў. А такіх паводле розных ацэнак з 2020 года можа быць каля 400-600 тысяч чалавек. Ніхто з іх ва ўмовах спецыфікі гэтага ад'езда не падаваў ніякіх там дакументаў, што ён з'ехаў, што ён з'язджае назаўжды на эміграцыю. Не, яны проста выехалі часова, дэ-факта, можа быць, назаўжды. Але з пункту гледжання беларускай дзяржавы яны ўсё яшчэ знаходзяцца ў Беларусі і трапляюць у гэтую беларускую статыстыку, якая такім чынам адначасова і хлусіць, і не хлусіць. Але нават афіцыйная статыстыка прызнае скарачэнне насельніцтва. Паводле Белстату толькі за мінулы год беларусаў паменяла амаль на 47 тысяч чалавек. У папярэднія гады насельніцтва таксама моцна скарачалася. Гэта ўжо тое, што не схаваеш, просто колькасць памерлых намного павялічвае, намного большая, чым колькасць тых, хто нарадзіўся. Гэта агульная для, скажем, Европы і ўвогуле для сённяшняга света дэмаграфічная праблема, дзе Беларусь не надта адрозніваецца. З 2020 года Белстат не публікуе звестак пра нараджальнасць, смяротнасць і міграцыю. Але гэтыя лічбы часта трапляюць у рукі кіберпартызанаў ініцыятывы Белпол. Апошнія атрымалі ўнутраны дакумент Міністэрства аховы здароўя, які сведчыць, што летась у Беларусі нарадзілася на 9% дзяцей меней, чым пазалетась. І гэта самы нізкі паказнік нараджальнасці за апошнія 24 гады. Во всей Европе скарачаецца нараджальнасць. Это связано з прычынамі 21 стагоддзя і з адукацыяй жанчын. Гэта мировыя тэндэнцыі. У Беларусі на гэта яшчэ наслаиваецца тое, што у нас вельмі створаны добрыя умовы ў кавычках для з'езда маладога насельніцтва актыўнага. То есть у нас з'язджаюць абітурыенты, у нас з'язджаюць студэнты, у нас з'язджае маладое насельніцтва, якое і мае магчымасць станавіцца бацькамі. Падзенне нараджальнасці ў прыватнасці і скарачэнне насельніцтва ў цэлым вядзе да крызісу на рынку працы. У нас зменіцца плат насельніцтва, калі можна так казаць, то есть стане больш пажылога насельніцтва, яшчэ менш маладога, яшчэ больш пенсіянераў, яшчэ менш тых, хто працуе і адкладае грошы на іх пенсію, мовна кажучы. Праз недахоп уласных кадраў рэжым Лукашэнкі спрасціў працоўнае заканадаўства для мігрантаў. Дзякуючы гэтаму летась у Беларусь прыехалі 33 тысячы гастарбайтараў, найбольш з Туркменістану. За год іхная колькасць вырасла ажно ў 8 разоў. Аліна Скрабунова, Белсат.